Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Выборы депутатаў Палаты прадстаўнікоў прызначаныя на 17 лістапада. Фактычна гэта азначае, што старт выбарчай кампаніі ўжо дадзены. Адначасова стартавалі і кампаніі назірання за выбарамі. Пакуль доўгатэрміновага назірання. З мінулага тыдня распачала сваю працу кампанія назірання праваабаронцы за свабодныя выбары. Сёння падчас сваёй прэсавай канферэнцыі пачатку кампаніі заявілі заснавальнікі кампаніі права выбару 2019. Добрый дзень. У мяне ў гасцях каардынатары кампаніі права выбару 2019 Вольга Кавалькова і Алексей Сігаев. Шановне господарство, а давайте ось з самого початку. Вот я сказал уже, что уже працуе кампанія назірання за выбарамі праваабаронцы за свабодныя выбары, дадзены старт кампаніі права выбару 2019. А чым адрозніваюцца две гэтыя кампаніі? Незалежныя, раз, назіранне, два, за выбарамі, три. Чаму не аб'яднаць свае высілкі, не аб'яднаць ресурсы і не назіраць разам? Вольга. Я не думаю, что проблема объединять высылки и иметь контакты с правооборонцами. И каждую кампания правовыбору так само супрацоўнічае з правооборонцами. Напэўна, адрозненне ці не адрозненне, але кампанія правовыбору гэта адзіная кампанія назірання ў Беларусі, якая ажыццяўляе татальнае назіранне увесь час пакуль ідзе галасаванне і датэрмінова і ў дзень выбараў, і яна грунтуецца ці аб'ядноўваецца вакол кандыдатаў тых структур, якія ўваходзяць у кампанію права выбару, палітычных структур. І вось на гэтай глебе. Я думаю, што з праваабаронцамі заўжды ёсць контакт, і я сама, калі была кандыдатам на папярэднюю парламенцкую выбарчую кампанію, то іх назіральнікі былі ў складзе тэрытарыяльных камісій, мы досыць шчыльна супрацоўнічалі нават на такім узроўні, таму я праблем тут не бачу. Я думаю, што на гэту кампанію будзе тое ж самае. Алексей, вот толькі што ад Вольгі прагучалі такія словы, як татальнае назіранне. У маім разуменні татальнае назіранне, вот ёсць у нас 110 выбарчых акругаў, у кожнай акрузе ёсць там пэўная колькасць выбарчых участкаў, і на кожным выбарчым участку, у кожнай выбарчай акрузе сядзіць назіральнік ад кампаніі, там, да прыкладу, права выбару, і назіраем. Вот гэта татальнае назіранне. У вашым разуменні гэта што? Можна было б і так сказаць, яно гучыць прыгожа, што мы тут такія моцныя, адразу на ўсе 110 выцягнем, але, кажуць, мы ідзем пакрокава, паступова. То бок, калі вы ўзгадаеце мінулую кампанію 16-го года, у нас назіранне было там на 10 акругах. У гэтым годзе мы кажам, што у нас назіранне будзе на 18 акругах. Вы так на 8 акругаў татальна павялічылі назіранне. Вы зноўку зразумееце, што гэта трэба людзей, назіральнікаў, не тое, што шукаць, а адвлекаць ад працы, бо назіранне адбываецца не толькі там у нядзелю у асноўны дзень галасавання, а яно адбываецца пачынаючы з аўторка. І адпаведна з аўторка па суботу, яшчэ кажуць, і субота будзе працоўная, людзі не павінны ў нас нідзе працаваць. Таму столькі беспрацоўных альбо жадаючых, якія здольныя пакінуць, узяць адпачынак, мы пакуль што не знаходзім. На жаль, мы не пры ўладзе, якая можа сваіх людзей проста адпусціць і яшчэ за гэта ім заплаціць заробак. Таму мы пакрысе павялічваем колькасць жадаючых, і на сёння мы заяўляем аб тым, што будзем арганізоўваць назіранне на такое татальнае на 18 акругах. 18 акругаў, у кожнай акрузе колькі выбарчых участкаў? 40-45. На кожным участку кожнай акрузе будзе ваш чалавек? Да, на кожным участцы, на кожнай акрузе павінен быць наш чалавек. Такім чынам 18 на 40. 720 прыкладна участкаў гэта, і каля 2000 назіральнікаў па 2 чалавекі на участак, бо аднаму вельмі складана. Вот таксама прагучала такая фраза «палітычныя структуры, якія заснавалі гэтую кампанію назірання». Давайте больш падрабязна, што гэта за палітычныя структуры і наколькі яны шырока ахопліваюць увесь спектр нашых
палітычных ці дэмакратычных сіл Беларусі? Ну, гэта амаль усе дэмакратычныя палітычныя партыі. Гэта Аб'яднаная грамадзянская партыя, Беларуская хрысціянская дэмакратыя, Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя, партыя «Зелёныя», Рух за свабоду, Прафсаюз РЭП, БНФ і і партія «Свобода і Прогрес». Беларускі народны фронт і партыя «Свабода і Прагрэс». Такім чынам атрымліваецца, што толькі кандыдаты ў дэпутаты ад гэтых палітычных сіл, якія з'яўляюцца заснавальнікамі гэтай кампаніі назірання і будуць пад крылом, так бы мовіць, вашых назіральнікаў, да, Алексей? Пад крылом нашага самалёта будуць менавіта яны. А ўсе астатнія? Ну, я маю на Хто? Я на ўвазе там самавылучэнцы. Ну, вот, да прыкладу, як на мінулых парламенцкіх выбарах у дэпутаты ішла прадстаўніца таварыства беларускай мовы спадарыня Анісім. Вот таварыства беларускай мовы не з'яўляецца заснавальнікам гэтай кампаніі, і калі там, скажем, ад таварыства гэтым разам ці то Анісім, ці то не Анісім, але пойдзе ў дэпутаты, то кантраляваць, наколькі там парушаецца выбарчы працэс у яе дачыненні, вы не будете. Ну, кожная структура мае магчымасць звярнуцца ў кампанію «Права выбару» і далучыцца да яе дзейнасці, пакуль таварыства беларускай мовы не звярталася да нас, каб увайсці ў склад кампаніі «Права выбару». Калі б яны такую заяву падалі і мелі б жаданне, чаму не, у нас ёсць правілы, для ўсіх яны роўныя, для палітычных і для грамадскіх аб'яднанняў, таму мы адкрытыя для ўсіх. Ну, добра, вот таварыства беларускай мовы ці там іншае якое-нибудь таварыства, вот, дарэчы, я выбачаюся, троху прыхварэўшы, але дзеля вас вот прыйшоў на эфір. Да прыкладу, я ведаю, што прадстаўніца Рэспубліканскага саюза турыстычных арганізацый хоча таксама паспрабавацца вот як незалежны кандыдат пайсці на выбары, каб адстойваць турыстычныя, так бы мовіць, пытанні. Такім чынам, вот это Рэспубліканскі саюз турыстычных арганізацый, калі хоча, каб вот іхняга кандыдата нідзе не пакрыўдзілі, павінен да вас звярнуцца. Павінна звярнуцца арганізацыя, якую прадстаўляе гэты кандыдат, і на савеце будзе разгледжана пытанне по унесенню ў склад кампаніі «Права выбару» нейкіх іншых структур, і гэта ідзе галасаваннем. І мэта у нас, як у кампаніі «Права выбару», простае, гэта назіранне за выбарамі, і каб выбары ў Беларусі адбываліся згодна таму выбарчаму заканадаўству, якое ёсць сёння ў Беларусі, і міжнародным стандартам. Нічога звыш мы не плануем і не рабілі ніколі. Таму толькі згодна заканадаўства. Таму Ну, з арганізацыямі разабраліся. Хто не ўваходзіць у спіс заяўнікаў, могуць падаць, так бы мовіць, заяўку на далучэнне, і вы тады далучаеце і сумесна там дапамагаеце. Няхай паспяшаюцца, часу мала. Да, а што да самавылучэнцаў, да прыкладу? Ці людзі, якія там патэнцыйныя кандыдаты, якія з той ці іншай нагоды засталіся без падтрымкі палітычнай партыі? Ну, глядзіце, давайте зараз мы пачнем, крыху наперад забегу, скажу, што ў нас ёсць адна ў гэтым годзе асаблівасць, што мы гатовы падрыхтаваць назіральнікаў для тых людзей, якія да нас звернуцца, якія жадаюць самастойна назіраць па-за межамі кампаніі «Права выбара». Чаму мы пра гэта кажам? Таму што людзі павінны бачыць, што адбываецца ў краіне. На жаль, мы, як тлумачыў у пачатку, маем толькі 18 кандыдатаў, якіх мы гатовы падтрымаць, мы для іх знайшлі, не мы, яны самі знаходзілі для сябе людзей. Калі нехта знаходзіцца і гатовы далучацца да кампаніі, хаця б мае назіральнікаў, калі ласка, таксама могуць звярнуцца, мы людзей можам ім навучыць, мы можам дапамагчы метадалагічна, інфармацыйна і нават вылучыць ад нашых партыйных структур гэтыя назіральнікі, каб людзі не хадзілі, не збіралі подпісы. Але чалавек, які вылучаецца кандыдатам, ён павінен разумець, што ніхто за яго працу па збору гэтых назіральнікаў, дзе іх шукаць, рабіць не будзе. Калі ёсць такія людзі, якія кажуць, у мяне ёсць там дастатковая колькасць людзей, то, калі ласка, мы іх гатовы навучыць. Але гэтыя людзі павінны быць чальцамі тых арганізацый, якія з'яўляюцца заснавальнікамі ці кампаніі «Права выбару», бо кампанія «Права выбару» гэта адказная арганізацыя, і мы несем адказнасць за тыя дадзеныя, за тыя справаздачы, які мы цягам назірання падрыхтоўваем. Таму тут таксама гэты працэс
прыняцця рашэнняў там ці мы назіраем у якогасьці кандыдата, ён прымаецца на савеце кампаніі права выбару, але як я казала, мы адкрытыя, калі ласка. Не, я зараз вот, калі правильно зразумеў Алексея, ну, да прыкладу, такая сітуацыя. Вот наш гукарэжысёр мае палітычныя амбіцыі, да прыкладу, і хоча балатавацца дэпутатам як самавылучэнец. Вся рэдакцыя Еўрарадыё гатова дапамагчы яму і стаць назіральнікамі. Вы нас навучыце, калі вот да вас звернемся, вы нас навучыце, як правільна назіраць. Але на гэтым ваша дапамога скончыцца. Ну, гэта вялікая дапамога. Гэта вялікая дапамога, і тут вось адна асаблівасць, што проста назіранне, якое будзе ладзіць тады сам кандыдат, ваш гукааператар, яно не патрапіць у нашы справаздачы права выбара. То бок мы не будзем кантактаваць, збіраць, ну, як кажуць, аператыўныя дадзеныя ад вашых назіральнікаў. Бо у нас падчас назірання будзе аператыўна збірацца інфармацыя, як кажуць, вось адбыліся там датэрмінова. Готовы падрыхтаваць назіральнікаў, што наперадзе таксама прэзідэнцкая кампанія і вся краіна будзе адной акругай, і чым больш у нас ёсць людзей, якія гатовы і прэзідэнцкую кампанію таксама паназіраць, удзельнічаць у назіранні, тым мы таксама зацікаўлены зараз гэтых людзей ўжо знайсці, каб і тыя людзі, які назіраюць на гэту выбарчую кампанію, яны таксама змаглі ўжо назіраць і на прэзідэнцкую. Ну, все ж таки, вот, вы сказали, не потрапить такие вот звестки от таких, ну, назиральников сбоку у вашу справаздачу. Аператыўную справаздачу. Аператыўную справаздачу, а канчатковую? Ўсё будзе залежаць ад самого кандыдата, то бок калі ён, ну, зноўку, калі у нас адбудзецца нармальная камунікацыя далейшая, то і ён нармальна, ну, не ён, а назіральнікі правільную перададуць інфармацыю, якую мы здольны будзем апрацаваць. Калі назіранне будзе адбывацца па нашай метадалогіі, то можна весці размову, што мы і гэта ўключым у выніковую справаздачу. Але дакладна ў аператыўную, што вось мы будзем рабіць, як кажуць, ну, на калёсах онлайн, то гэта мы проста не выцягнем. Сур'ёзныя факты парушэнняў войдуць. Добра, вот хай сабе. Галоўнае, вот я так адчуваю такі уздым, што ў канчатковую вашу справаздачу там факты ўсе, якія датычны там мае ці майго кандыдата войдуць. А што далей? Вот, ну, увайшлі яны, і што далей? Не, ну, а калі не назіраць, то што далей? Ну, мы не назіраем, і праз тыдзень, там, пасля выбараў уже наша прекрасная прызначаная палатка едзе на ўсе міжнародныя сустрэчы, на Еўранэсты, удзельнічае нараўне з тымі дэпутатамі і тых краін, у якіх іх сапраўды абіраюць, удзельнічаць ва ўсіх і распавядаць, якая у нас тут дэмакратыя, як у нас усё тут добра. У нас нічога не добра, дэмакратыі няма і выбараў няма. Задача кампаніі права выбару, пра нас можна шмат казаць, але асноўнай задачай гэта паказаць, як сапраўды выбары ў Беларусі адбываюцца, які фальсіфікацыі адбываюцца, што не пройдуць яны адкрыта і галосна, і зборваць гэтых дадзеных, а канчатковая справаздача, якую мы распаўсюджваем, апублічваем сярод грамадзян Беларусі, гэта першае, да, каб грамадзяне Беларусі ведалі, бо я думаю, што ёсць яшчэ людзі, якія думаюць так, што выбары адбываюцца больш-менш нармальна ў Беларусі, і другое, гэта міжнародная супольнасць, якая таксама павінна ведаць, як адбываюцца выбары, што нельга іх прызнаваць, нельга прызнаваць тую палату прадстаўнікоў, якая ёсць. Таму праца назіральнікаў вельмі важная вось для такіх доўгатэрміновых мэтаў прызнання і легітымізацыі там рэжыму і тых дэпутатаў, якія будуць прызначаны. Ну, як скажуць пазней праўладныя агітатары, ўся задача ачырніць беларускую выбарчы працэс, палату прадстаўнікоў і выбар народа. Мы перарвемся на невялічкую паузу, пасля вернемся да размовы з маімі гасцямі, а гэта прадстаўнікі, каардынатары кампаніі назірання права выбару 2019, Вольга Кавалькова і Алексей Сігаев. Зміцер Лукашук з вамі ў студыі, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Беларус Геннадзь Караткевіч 6-й раз запар стаў найлепшым праграмістам планеты. На міжнародным конкурсе Google Code Jam у Сан-Францыска ён прадэманстраваў выдатныя вынікі.
У конкурсе ўдзельнічае штогод каля 50 тысячаў праграмістаў з усяго свету, а ў фінал трапляе толькі 25 чалавек. Караткевіч ураджэнец Гомеля, аспірант Петербургскага універсітэта інфармацыйных тэхналогій. Гэта яго 6-я перамога, і такіх поспехаў не дабіваўся ніхто. Іншыя ўдзельнікі перамагалі максімум двойчы. Дарэчы, прыз для пераможцы – гэта 15 тысяч долараў. Беларусь зашмат траціць на набыццё лекаў за мяжой – $500 мільярда. Пра гэта заявіў Лукашенко ў панядзелак, сустракаючыся з міністрам аховы здароўя Владзімірам Каранікам. Ён паставіў задачу замяняць лекі, якія набываюцца ў замежжа, на беларускія аналагі і сачыць за якасцю гэтых лекаў. Прынамсі, плануецца стварыць сістэму кантролю за якасці лекаў. Агучаныя вынікі масавых праверак тэхагляду транспарту ў Беларусі, якія праходзяць з 7 жніўня і будуць працягвацца да 17-го. Злавілі каля 200 тысяч кіроўцаў, якіх не было допуску да ўдзелу ў дарожным руху. За няпройдзены тэхагляд давядзецца заплаціць штраф ад 1 до 3 базавых велічыняў, а калі зловяць паўторна, ад 2 до 5 базавых велічыняў. Аднак колькасць тых, хто не хоча праходзіць тэхагляд, усё расце. Эксперты мяркуюць, што на гэта шмат у чым паўплывала ўвядзенне гэтак званага дарожнага збору. У нашай краіне чакаецца да 29 градусаў цяпла. Пераважна без ападкаў, але Кампаніі, будь то парламенцкія ці мясцовыя, самае, на што звярталі заўсёды назіральнікі, праблемы пачыналіся. Таму што з выбару ў выбары ўлада не зацікаўлена, каб у болей, чым яны адукаваныя, бо кожны раз мы вылучаем людзей, які маюць досвед і заканадаўчы, і досвед удзелу ў выбарах. Гэта людзі, якія могуць сапраўды паўнавартасна ўдзельнічаць і быць сябрамі камісіі, у адрозненні ад тых сябраў, якіх вылучае, ці з якіх фармуюцца гэту участковую камісію. У гэтым накірунку, на жаль, не прыходзіцца. Таму я думаю, што будзе, як заўжды, яны сфармуюцца на жаль, не выконваюць сваю функцыю чэсна, яны проста пішуць лічбы, якія ім даводзяць зверху. Я думаю, у гэтым годзе будзе тое ж самае. Да, сапраўды была такая сітуацыя, і мы нават ведаем гэтага пранкера, рабілі з ім інтэрв'ю па выніку. Я нагадаю, што на сёння фармуе выбарчыя камісіі мясцовая ўлада, прадстаўнікі райвыканкама і савета дэпутатаў раёна. Тым не менш, вот прадстаўнікі на мінулым тыдні былі прадстаўнікі, вот ваши, так сказать, калегі з кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары», і яны таксама пагаджаліся з тым, што наўрад ці сёлета будзе неяк змененая сістэма фармавання выбарчых камісій. Тым не менш, яны кажуць, што будуць актыўна назіраць, па магчымасці, за вот этим працэсам фармавання, каб таксама ўнесці гэтае ў сваю справаздачу. Вы будете спрабаваць трапіць на пасяджэнні гэтых вот чыноўнікаў, якія будуць фармаваць выбарчыя камісіі, Алексей? Ну, вы ведаеце, яно не то, што будзе, яно чамусьці, нават калі мы не ставілі ў мінулыя гады такую сабе мэту, што павінен нехта трапіць там у раённую адміністрацыю, на пасяджэнне раённай адміністрацыі, дзе выбіраюцца, ну, прызначаюцца сябры камісій, ўсё роўна нашыя людзі там былі так ці інакш. Но адзіная сітуацыя, што на сёння мы будзем мэтанакіравана збіраць адтуда звесткі, каб далей, зноўку, мы ж вылучаем людзей у камісіі, і мы маем права потым абскарджваць вынікі ў судзе. І гэта стаіць таксама адна з задач для нашых кандыдатаў, што яны знаходзяць кожны на сваёй акрузе людзей у камісіі, так, каб хаця б 50% камісій пакрыць. Ну, напрыклад, 40 камісій на окрузе, адпаведна, ён павінен знайсці 20 чалавек. І гэтыя 20 чалавек накіроўваюцца ў працу гэтых камісій, калі іх не ўключаюць, то мы атрымліваем 20 позваў у суд па выніках фармавання гэтай камісіі. То бок гэта таксама адна з нашых асаблівасцей на гэты год. Ну, гэта адрозненне, таксама я дадам кампаніі «Права выбару» тым, што мы не толькі фіксуем парушэнні, але мы дзейнічаем. Уключэнне ў склад выбарчай камісіі нейкага чалавека праз суд, і там, можа быць, гісторыя перамогі была? Не, я такога, вось на маёй акрузе такога не памятаю, калі я вылучалася. Ну, у суды мы хадзілі, але гісторыі перамогі не было, бо мы ведаем нашу сітуацыю. Але ж і даваць спакойна гэтым
тым, хто трымае ўладу і ніякіх не штурхаць, то таксама крыху неправільна. Я разумею, яны на сёння змяняюць вось гэтыя самыя свае, ну, там, і метадычкі, нешта такое, каб мы ну, каб у нас было менш магчымасцяў рабіць тое, што мы рабілі заўжды, але ну і мы таксама на месцы не стаім, мы знаходзім нешта новае. Да чаго можна прыдрацца. Да чаго можна прыдрацца і паказаць, што вось тут вы недапрацоўваеце. Ну, правду кажуць прапагандысты, што толькі вот каб ачырніць вот знаходзяць нейкія мэты. Ну, няхай яны адбельваюцца, разумееце, што яны да гэтага часу не зрабілі нічога, што мы прапаноўваем. Яны робяць крокі, каб тое, што тыя нашы прапановы можна было падалей запіхаць. Ну, напрыклад, адна з нашых задач гэта каб галасы лічылі адкрытыя галосна, менавіта паказваючы кожны бюлетэнь на выбарчым участку. І мы заўжды казалі, нашых назіральнікаў накіроўвалі, каб яны падавалі прапановы, каб на выбарчым участку так падлічвались галасы. У гэтым годзе ў метадычцы ўжо існуе для сцэнарый трэнінгаў і ўжо існуе, што вось назіральнік прыйдзе з такой прапановай. Што рабіць? Што рабіць? Адпаведна, паседжанне камісіі правадзіць не трэба па гэтай рэкамендацыі. Дастаткова толькі напісаць ліст-адказ за подпісам старшыні камісіі. Яны там нечым гэта абгрунтоўваюць, на што, ну, пакуль што складана гэта зразумець. Я думаю, мы з Вольгай яшчэ па метадычцы папрацуем, каб знайсці тыя моманты, дзе ўлады спрабуюць нашай працы, ну, не забараніць, а зрабіць яе складанай. Ось. Таму мы будзем імкнуцца рабіць, каб усё, што прапісана ў законе, што можна рабіць, каб гэта дазвалялася. На жаль, улады гэтага не прапушчаюць. Калі ўжо згадалі пра метадычкі, наколькі я вот ведаю, у метадычках распрацаваных сёлета уключана дазвол фатаграфаваць на выбарчым участку. Это ж прарыў. Ну, мы ж першы раз таксама, калі былі ў студыі, мы распавядалі пасля паседжання, потому што калі мы прапанавалі, што можна ўвесь час там здымаць, ну, наша прапанова была, што не можа быць абмежаванняў, бо гэта публічнае месца, але сапраўды ў метадычках унесена, што будзе вызначана месца для фота. Канешне, незразумела, дзе гэта месца будзе знаходзіцца, з якой перыядычнасцю можна будзе фатаграфаваць, ці трэба будзе браць дазвол у старшыні камісіі, каб... Старшыня камісіі стаіць секундамерам, так адлічвае, и так, хоп, можно, и все, шел, все. Ну, а у меня выдержка долгая на фотоаппарате, что робить? Да, так, причем тут Кто не поспел, то и спознился. Задачи фиксовать увесь день няма ў назіральніка. У назіральніка ёсць задача зафіксаваць парушэнні, якія адбываюцца на участку. Таму, разумееце, калі яны, напрыклад, укідаюць бюлетэні вось у гэты момант, табе трэба што перамясціцца са свайго месца назіральніка ў тое месца, дзе можна фатаграфаваць, ты ж ужо нічога не зафіксуеш. Ты ж, ну, ты просто выглядае смешна і не можа быць продана, да, як дэмакратызацыя выбарчага працэсу, бо гэта нічога не змяняе, Бо фармаванне камісіі, яўка, падлік галасоў, вось тыя асноўныя, напэўна, моманты, на якія мы і нашы назіральнікі робяць больш за ўсё ўвагі. Бо зараз кампанія выбарчая ў палату прадстаўнікоў, яўка павінна быць не менш за 50%. Яна не будзе. Ўжо 16-й год нам паказаў, я сама назірала 38-37. Па Менску вельмі нізкая была яўка выбаршчыкаў. Я думаю, што ў гэту кампанію яўка будзе яшчэ ніжэй. І гэта азначае, што выбары ўвогуле не састаяцца. Дарэчы, я вот ізноўку прыгадаю вашых калег з праваабаронцаў, яны сказалі, што назіраць заяўкай у гэтым годзе не будуць. Ну, няма магчымасцяў і гэтак далей. Вы будете ставіць спецыяльнага чалавека, які будзе фіксаваць яўку? Нашыя назіральнікі будуць спецыяльна фіксаваць яўку. Адзінае, што з гэтай яўкай такая цікавая сітуацыя адбывалася на паседжанні ЦВК. Таварыш Іпатаў, я не помню, он там, ну, сябра камісіі, стаў казаць, што назіральнік не мае права фіксаваць яўку. То бок нашы ўлады ўжо ідуць па тых кроках, што тое, што не дазволена дакладна, то забаронена. Таму... Ну, выбачайце, Іпатаў, спадар Іпатаў, это кіраўнік цэнтра заканадаўства, так што... Ну, вось... Скора заканадаўча гэта аформіць, што няма чаго там стаяць калькулятор. Скрыню для галасавання. І такім чынам, асабліва гэта важна на
парламенцкую выбарчую кампанію, на прэзідэнцкую, дзе яўка мае значэнне. Таму калі на мясцовую гэта не, ну, как бы, там няма парога, то тут ёсць, і гэта важна, але зразумела, што улічваючы тое, што сапраўдную яўку ЦВК ведае, што яе няма. Таму яны так і робяць, што ну навошта вы будзеце фіксаваць, у вас немає права, вы не маеце права. Мы маем права фіксаваць, але зразумела, што з гэтымі дадзенымі рабіць. Вось. Ну, то есть мы можем іх скарыстаць толькі для сябе. І былі, я памятаю, 2012 год парламенцкую кампанію, калі я назірала, і выйшаў старшыня камісіі, кажа, па спісах назіральнікаў прагаласавала 300, был скандал, 300 там з нечым чалавек. Я гляджу, і мне сходзіцца, ну, реально столькі налічылі. І он такі, і яўка склала 38 там, ці 37%. Выборы не состояліся на гэтым участку. Яны скралі протокол, а ў протоколе уже у тэрытарыяльнай камісіі было 500 з нечым чалавек, яны просто яго перапісалі, і было відэа, на якім было зафіксавана тое, што старшыня камісіі кажа сапраўдную лічбу. І што, і ўсё роўна мы нічога не змаглі дабіцца, бо, ну, как бы, улада ўжо з выбараў у выбары, яна нават ужо перастала напружвацца. Яны просто пішуць тое, што ім трэба, ўсё. Нават такія фальсіфікацыі, як раней, яны, напэўна, не. Ну, яшчэ адзін момант, што мы з яўкай у гэтым годзе збіраемся рабіць. Калі мы яе раней збіралі і, як кажуць, знаёмілі кандыдату ў дэпутаты з ёй, то ў гэтым годзе мы хацім яе адразу вешаць на наш сайт. То бок для таго, каб усе жадаючыя маглі ведаць штодзённа, колькі людзей прыйшло. І адпаведна ўсе жыхары тых акругаў, дзе, ну, не жыхары, а менавіта выбаршчыкі, яны здольны будуць паглядзець, ага, я ведаю, што ніхто з майго дома не пайшоў, а ўлада намалявала, што ўжо прыйшло 50%. Ну, то бок мы будзем таксама крыху. Так, гэта новае, што будзе ў гэтым годзе. На сайце будзе адлюстроўвацца онлайн-інфармацыя кожны дзень. Яшчэ адзін момант, вот Вольга, калі пералічвала асноўныя такія, вот, якія, за чым яны будуць назіраць, не ўзгадала. Тым не менш, вот, калі глядзець зараз на наших усходніх суседзяў, вельмі актуальная гэта тэма. Адмова ў рэгістрацыі ў якасці кандыдата. У нас-то пакуль што было як? Ну, па нейкіх так, ну, нібыта афіцыйных падставах, там не тога колеру аловак, там не так дата, не там подпіс, не сваёй рукой паставіў, ці яшчэ што, ну, фармальна нібыта на законных падставах адмаўлялі там кандыдаты ў рэгістрацыі. Бачым зараз там на ўсходзе ноу-хау, калі чалавек, які падпісаў, ён кажуць, не існуе такога чалавека, і адмова ў рэгістрацыі. Вот на гэтым этапе як будзе адбывацца ці не будзе адбывацца? Сапраўды, я ўжо не адну кампанію, тым больш я з'яўляюся юрыстам, і прошлую кампанію дапамагала кандыдатам абскарджваць такія рашэнні камісіі, калі ім адмаўлялі ў рэгістрацыі па розных прычынах, і большасці гэта прычыны звязаныя з тым, што сябры камісіі не адукаваныя, яны проста не ведаюць заканадаўства. Бывалі такія выпадкі, калі яны проста адмаўлялі, ну, не па законных зусім падставах. У Беларусі ёсць две магчымасці, такія асноўныя вылучэння кандыдату, якімі карыстаюцца дэмакратычная супольнасць. Гэта шляхам збора подпісаў жыхароў, выбаршчыкаў сваёй акругі, і другая магчымасць гэта вылучэнне ад палітычных партый. Канешне, з вылучэннем, са зборам подпісу вельмі, ну, больш пытанняў, бо гэта у асноўным падстава для адмовы. Вось не той чалавек, як вось вы сказалі, што тут ці не жыве, ці неправільна там нумар пашпарту пазначаны. І была кампанія 14 года мясцовая, я памятаю, што каля 60% кандыдатам адмовілі пра збор подпісаў ад рэгістрацыі. І потым мы ўжо сталі выкарыстоўваць механізм вылучэння праз палітычную партыю, бо магчымасці адмовы ў гэтым выпадку нашмат меней, чым праз збор подпісу, амаль не існуе. А яны таксама ёсць, і мы кожную кампанію, зараз таксама нашы кандыдаты будуць мець юрыдычную падтрымку, каб абскарджваць у судовым парадку. На прошлую кампанію, по-моему, 4 чалавекі былі зарэгістраваны, а ў 2012 годзе мне таксама адмовілі ў рэгістрацыі, я падала скаргу, ЦВК мне зарэгістраваў. То есть трэба выкарыстоўваць магчымасці, за гэтым мы таксама будзем сачыць, і ў справаздачу вось тыя моманты незаконных адмоваў яны таксама войдуць.
Ну, я так разумею, што падчас датэрміновага галасавання, што падчас галасавання ў асноўны дзень будуць назіральнікі прысутнічаць, будуць уважліва назіраць, як кажуць, і гэтак далей. Такі момант, на які таксама заўсёды звяртаюць увагу, гэта што адбываецца са скрынямі для галасавання ноччу. Вот гэта пытанне нейкім чынам атрымаецца ўсё ж такі пракантраляваць ці не? Алексей. Ну, мы ўжо на гэтым, як кажуць, увагу вялікую не завастраем, бо натуральна колькі баролись, ні разу так не атрымалось пабедзіць. Але ж мы дамагліся таго, што ўжо, напрыклад, у Менску вельмі часта тыя ж самыя скрыні для галасавання, іх дадаткова яшчэ ў шафу кладуць і апечатваюць. Таму, ну, як кажуць, нам гэтага ўжо дастаткова, бо ёсць апечатаная шафа, ёсць апечатаная скрыня, ну, а што там ужо побач з шафай адбываецца, гэта іншае пытанне. Таму мы не ставілі у гэтым годзе за мэту. Тут проста пытанне, у іншых краінах такога пытання не паўстае, там, ну, вось ёсць скрыня, ёсць давер. У Беларусі даверу, ну, няма, да, захоўваецца на ноччу, назіральнік не мае магчымасці там сядзець побач з ёй, да, і тут атрымоўваецца так, што увесь тыдзень скрыня захоўваецца незразумела дзе, што туды ўкідваецца, замяняюцца бюлетэні ці не, мы таксама не ведаем, і, канешне, калі казаць, вось мы кажам, празрысты падлік галасоў, калі, напрыклад, нават кожны бюлетэнь пакажуць, гэта не гарантуе таго, што сапраўды гэтыя бюлетэні, гэтыя выбарцы туды ўкінулі. Вось гэта, ну, на жаль, такая рэальнасць, якая ёсць у Беларусі, і сёння мы не можам давяраць пры тым, што нашы сябры ў участковых камісіях няма, ўсё кантралюецца, і ЦВК па сваіх правілах гэта ўсё праводзіць. Таму... Давяраць не можуць, але кантраляваць і назіраць будуць. Такім чынам, прадстаўнікі кампаніі «Права выбору 2019» Вольга Кавалькова, Алексей Сігаев расказалі нам сёння, якім чынам будзе праходзіць назіранне сёлета падчас парламенцкіх выбараў у межах кампаніі «Права выбору 2019». Дмітрий Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.